Чаму Лявон Вольскі адмовіўся выступаць з панкамі The Exploited? Канцэрт меў і свае нюансы. Так, такое было ў Беларусі. Хочаце больш такіх ашаламляльных гісторый? Падтрымайце музыкоўскага донатам. Спасылка на Buy Me Coffee ёсць у апісанні. Першы прыезд шатландскіх панкаў The Exploited у Менск адбыўся ў 2001 годзе ў клуб Бліндаж, і гэта падзея стала наймагутнейшым прывозам для сталічнага падпольнага руху. Панк-хардкор гурты такога маштабу ў Беларусь яшчэ не даязджалі. Па-першае, нягледзячы на статус і культавасць Exploited, 500 білетаў аказалася недастаткова, і укладанні ў канцэрт не акупіліся. І як я памятаю, шатландцы не змаглі поўнасцю адыграць свой сет. Фанаты былі так радыя бачыць сваіх куміраў, што Падчас шоу хедлайнераў на пляцы распылілі газавы балёнчык. Але самы мой любімы прыкол — гэта супорт. У гэтай ролі былі заяўленыя НРМ і Раста. Раста, дарэчы, адыгралі добрасумленна і нават падарылі Оці сваю цішотку і доказ на фота, а вось НРМ саскучылі за пару дзён да канцэрта. І тут у мяне дзве версіі. Першая, вольскія кампаніі проста зассалі выступаць перад некалькімі сотнямі адмарожаных панкаў. А публіка там была і сапраўды на ўсю галаву ляснутая. Перад канцэртам непадалёк ад бліндажа прыязджаў грузавы фургон хлеб. Дык моладзь пачала яго ад няма чаго рабіць разгойдаваць і ледзь не перакуліла. Другая версія, чаму НРМ саскочылі, Вольскі і Павлов проста не ведалі, хто такі Exploited. Ну, панкі і панкі. А самі беларусы ўжо былі ў такім статусе, што ім банальна было ўпадло быць супортам у нейкіх там смярдзючых гаўнаедаў. У тэм ад канцэрта ёсць яшчэ некалькі цікавых фактаў. Напрыклад, чаму The Exploited пакінулі амаль усе свае ганарары ад гэтага СНДшнага туру ў Менскім аэрапорце. І чаму антыфашыст і антымілітарыст Воці разгулюваў каля Менскага мора ў нямецкай касцы. Хочаце паслухаць гэтыя гісторыі? Пішыце ў каментарах пад гэтым ролікам і ролікамі Бурлаціны, спасылка ўнізе. Але наогул, я ў шоку ад пытання.